Ратуе наш. Маліся, маліся, маліся за нас. Святы Юзафе, апякуне наш. Святы Юзафе, апякуне наш. Маліся, маліся, маліся за нас. Святы Юзафе, апякуне наш. Святы Юзафе, апякуне наш. Маліся, маліся, маліся за нас. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста, і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. У касцёле сёння абходзім урачыстасць вялікага святога, аднаго з тых, хто быў найбліжэй тога самага, можна сказаць, найцэннейшага, што меў у жыцці. Быў блізка Езуса, быў блізка самога Бога. І поэтому мы не ўяўляем сабе святой сям'і менавіта без гэтай асобы. Поэтому даручаем гэтаму вялікаму святому усе нашыя малітвы, даручаем нашу парафію, даручаем справу будовы нашага санктуарія. І як добра памятаю, то менавіта у 1997 годзе ў гэты дзень была зарэгістравана наша парафія. Хіба добра помню, хто старэйшы, то будзе ведаць, я магу не ведаць яшчэ. Поэтому перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, Толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны Божа, Ты аддаў свайго Сына і Яго Найсвяцейшую Маці пад верную апеку святога Юзафа. Праз Яго заступніцтва ўчыні, каб Твой Касцёл нястомна клапаціўся пра збаўленне свету, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне другой кнігі Самуэля. У тыя дні Пан скіраваў да Натана наступныя словы. Ідзі і скажы слузе майму Давіду, так кажа Пан: калі ж скончацца твае дні, і ты спачнеш з бацькамі сваімі, тады я буджу пасля цябе патомка твайго, які выйдзе з улоння твайго, і ўмацую ягонае валадарства. І ён збудуе дом майму імені, а я ўмацую трон яго панавання навекі. Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам. І будзе непахісным дом твой, і валадарства тваё навекі перад абліччам маім, і трон твой будзе ўмацаваны навекі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Яго патомства будзе трываць вечна. Яго патомства будзе трываць вечна. Міласэрнасць Пана буду схваляць вечна, з пакалення ў пакаленне буду абвяшчаць вернасць Тваю вуснамі маімі, бо сказаў, навекі заснавана будзе міласэрнасць, на нябёсах умацуеш вернасць сваю. Яго патомства будзе трываць вечна. Я заключыў запавет з выбраным маім, прысягну Давіду, слузе майму, навекі ўмацую патомства тваё, і трон твой устанаўлю з пакалення ў пакаленне. Яго патомства будзе трываць вечна. Ён будзе клікаць мяне, ты мой Айцец, мой Бог і скала збаўлення майго. Навекі захаваю для яго маю міласэрнасць, і будзе непахісным запавет мой з ім. Яго патомства будзе трываць вечна. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, абяцанне Абрагаму і патомству ягонаму, што ён будзе спадкаемцам свету, было дадзена не законам, але праз справядлівасць веры. А праз веру, каб яно было даром ласкі, каб яно было пэўным для ўсяго патомства, не толькі для тых, хто абапіраецца на закон, але і для тых, хто трымаецца веры Абрагама, які ёсць айцом усіх нас, як напісана: Я паставіў сябе айцом многіх народаў перад абліччам Бога, якому ён паверыў як таму, хто ажыўляе мёртвых і кліча да існавання тое, чаго не існуе. Абрагам Насуперак надзеі паверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў, паводле сказанага: «Такое будзе патомства тваё». Таму гэта і залічана яму как справядлівасць. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хвала Табе, Валадар вякоў. Шчаслівыя, хто жыве ў доме Тваім, Пане. Яны будуць праслаўляць Цябе вечна. Хвала Табе, Валадар вякоў. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. Якуб быў бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Хрыстом. Такім было нараджэнне Езуса Хрыста. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзафе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатае ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Адной рэччу, якой прагне кожны з нас, гэта, пэўна, быць у жыцці нашым кімсь. Кімсьці вялікім, кімсьці, каб каго шанавалі, кімсьці, каб каго слухаліся. І сярод розных рэчаў, якія гаворыцца пра святога Юзафа, то знайшоў адно вельмі такое, з аднаго боку смешнае, але з другой стороны вельмі глыбокае, што можна сказаць пра святога Юзафа. Святы Юзаф — гэта найслыннейшы ў свеце цясляр з каралеўскімі паперамі. Тлумачу, чаму. Тое, што быў цясляром, то мы гэта добра ведаем, што традыцыя, апокрафы нам пра гэта гавораць. Але чаму з каралеўскімі паперамі? Бо як чыталі сёння першае чытанне, як мы слухалі, то прарок Натан сказаў Давіду, што пасля цябе паявіцца патомак твой, якога валадарства будзе вечна. І той фрагмент, які ёсць перад тым, што ёсць сёння ў Евангеліі, гэта ёсць радавод Езуса. І ад Давіда караля мы даходзім да Юзафа. І калі мы паглядзім, то Юзаф належыць да гэтага каралеўскага роду. Не ёсць быле кім, але да такога вельмі значнага ў жыцці роду належыць. І можна сказаць, калі паглядзім яшчэ глыбей, то кім Езус сапраўды з'яўляецца? Апошняя нядзеля перад Адвентам заўсёды ёсць нядзеля, калі святкуем урачыстасць Езуса Валадара сусвету. То калі сын з'яўляецца валадаром, то кім з'яўляецца той, хто яго выхаваў, той, хто быў яго тут на зямлі апекуном і, як можна сказаць, па паспарту бацька. Бо ведаем, што Юзаф быў апекуном Езуса, ведаем, што бацькам быў Бог. Але ўсё ж такі па дакументах, як бы можна так сказаць, у тым, дзе ён жыў, ну то Юзаф менавіта у выхаванні быў бацькам. І па гэтаму Бачым, як вельмі прыкметны ёсць і вялікі гэты святы, святы Юза. Хоць і найчасцей яго паказваюць такога, можна сказаць, дедушку у старэйшым веку, дзядулю, такога пакорнага, які нічога не зробіць, нічога не скажа, толькі попросту, можна сказаць, сядзіць збоку Езуса і ўглядаецца на яго. А гэта найлепей паказвае яго пакору. Так нават падумаў, ну нідзе хіба у нас у касцёле нават нічога пра Юзафа няма, а у нас Юзаф стаіць пры ўваходзе ў касцёл. Таксама паказвае, што нас тут усіх вітае, паказвае нават у таком чыне яго пакору. І як ёсць святы, то, напэўна, чагосьці ад яго трэба вучыцца. Перадусім, калі мы глядзім на святога Юзафа, то у святым Пісанні шмат пра яго не напісана. Ён нічога не сказаў, можна так сказаць, што моўчкі правёў сваё жыццё. Але адно вельмі важнае, што ён быў справядлівым. Што гэта значыць, то кожны з нас можа разумець па-іншаму. Але я найбольш гэта разумею, што быць справядлівым — гэта перадусім быць чалавекам. Вельмі глыбока гэта гаворыцца, што часамі вот ты па-чалавечаску штосьці зрабіў. Так, быць чалавекам — гэта вельмі цяжка, і Юзаф паказаў, што гэта сапраўды так. Хоць і апынуўся ў такой цяжкай сітуацыі для яго, але ўсё-такі паказаў, што ён чалавек, што яму залежыць на камусьці, на кагосьці, на другім чалавеку. Наступнае, што мы можам вучыцца ад святога Юзафа, гэта быць бацькам перадусім. Бо часта гаворыцца, які бацька, такі сын. Ну, калі мы паглядзім на Езуса, ну то паказвае сапраўды, кім быў святы Юзаф. Бо мы ведаем, што Езус, ён узрастаў як чалавек. І па гэтаму у сваім узрастанні таксама мусіў глядзець на свайго бацьку, на яго захаванне, на тое, што ён гаварыў, на тое, як ён адносіўся да Марыі, да суседзяў, да тых, з кім працаваў. Мусіў глядзець на яго захаванне, на яго погляды, на яго словы. Таксама мусіў слухаць яго таксама разважанні. І бачым, як усё гэта вельмі глыбока таксама перайшло і на жыццё Езуса. Бо Езус перадусім вучыўся ад свайго бацькі. Наступнае, што таксама можа узяць ад Юзафа, гэта яго такую цішыню. Ну, нічога не сказаў у святым Пісанні, але не застаўся толькі на гэтым, але ён гаварыў сваімі чынамі. Ён гаварыў тым, што ён рабіў. Ён і апекаваўся гэтай сям'ёй, якую даў яму Бог. Ён абараняў яе ад усялякіх ворагаў, якія пагражалі жыццю святой сям'і. Быў сапраўдным бацькам. І калі мы глядзім на святога Юзафа і на тое, што мы чулі ў святым Евангелі, то таксама нам паказвае, што ўсё ж такі Бог у нашым жыцці мае да нас зусім тыя другія планы, якія мы часамі сабе такія зробім у галаве. Бо часта гаворыцца, што найбольш з нас Бог смяецца, калі штосьці мы планіруем. І вось таксама Юзаф. Ён запланаваў, што зробіць. Пэўна, доўга хадзіў, думаў пра гэта. Але ўсё ж такі Бог сказаў сваё. Бог сказаў, калі можна сказаць, Юзаф знаходзіўся ў такой цемнаце, бо як спаў, быў во сне, то гэта ноч, гэта цемната. І гэта паказвае, што ён папросту блукаў і не ведаў, што ў жыцці дакладна зрабіць. Але ўсё ж такі Бог дапамог. Зрабіў, што ён як бы затрымаўся і распазнаў, што ў сваім жыцці можа зрабіць. І смешна, не смешна, але сённяшняя ўрачыстасць, то асаблівая ўрачыстасць ўсё-такі для мужчын. Можна сказаць, сёння мы ўрачыстасць нашу маем і можам святкаваць сёння. Бо, гледзячы на святога Юзафа, мы таксама чагосьці вучымся. Старэйшыя, пэўна, глядзяць на жыццё Юзафа і думаюць: «Ну так, што я зрабіў у сваім жыцці не так, а што добра зрабіў?» Уже малодшыя, то мы яшчэ больш глядзім на Юзафа і будзем вучыцца, каб зрабіць. Малодшыя, што за мной сядзяць, то ім яшчэ, ой, кусок дарогі глядзець, як это зрабіць у жыцці, як залажыць сваю сям'ю. І только остаюся ў суме я, а што за мной будзе, то Божа воля. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Святкуючы ўрачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі, які служыў Хрысту і яго маці, а сёння ўмацоўвае Касцёл і абараняе яго сваім заступніцтвам, молімся да Бога Айца Усемагутнага. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб святы Юзаф умацоўваў яго ў пакорным служэнні ўсім людзям. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб скіроўваў людскія сэрцы на шлях праўды і любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашу парафію, каб праз заступніцтва святога Юзафа жыццё яе вернікаў садзейнічала рэлігійнай аднове у нашай айчыне і ва ўсім Касцёле. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб захаванне Божага права было для іх крыніцаю шчасця і спакою. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, за якіх адпраўляецца святая Імша. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб, наследуючы святога Юзафа, мы сваёй працай умелі праслаўляць Бога. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, Ты даручыў святому Юзафу клопат аб святой сям'і. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб праз яго заступніцтва ўсё чалавецтва жыло ў спакоі і атрымала Тваё благаслаўленне праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Цела Хрыста за нас ахвяра, Цела Хрыста за нас ахвяра, Цела Хрыста за нас ахвяра, Цела Хрыста за нас ахвяра. Хрыстос. Хрыстова кроў, за нас праліта, Хрыстова кроў, за нас праліта, Хрыстова кроў, за нас праліта, Хрыстова кроў, за нас праліта. Хрыста, за нас ахвяра, Цела Хрыста, за нас ахвяра, Цела Хрыста, за нас ахвяра, Цела Хрыста, за нас ахвяра. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, святы Юзаф, адданы з любоўю, служыў Твайму Сыну, народжанаму з Панны Марыі. Учыні, каб мы па Яго прыкладу з чыстым сэрцам служылі пры Тваім алтары. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы складалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы урачыстасць святога Юзафа. Ты гэтага справядлівага чалавека даў Багародзіцы Панне, як яе абранніка і як вернага і мудрага слугу, зрабіў галавою святой сям'і, каб ён атуліў бацькоўскаю апекаю зачатага ад Духа Святога, Твайго адзінароднага Сына, Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Пане, вспоминаючи зноў муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына і напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі вучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою, о добры Ойча. Ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варта, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Номер 35. Ой, ты бачыш, і свае Ой, ты бачыш, да крыжа Ісуса, болем і мукай на крыж пазіраю, да Бога на зямлі вернуся, на крыж кладу я все мои страдания. Прибиваю грешных думок крови, сенс свой шукаю, я раскрыжавании, без контроли, кровь ставши под крышем, сонными собой. Правую сердце нести крыж завсёды, как не глумился ворог надо мною, как прочит шляхом правды и свободы. Не заслужил я ласки утешения, более недолго от тебе ховался, ты, Пане, кликал до моего сумления, а я у темры мошки заставался. Ты мне насустрач першы выйшаў, Пане, каб запрасіць зноў на свой шлях крыжовы. Так і не выйшаў я на прывітанне, Збаў ты, што міласць да цябе гатовы. Сёння з надзеяй пад крыжом шукаю тое, што страціў, Пана не спаткаўшы. Грэх мой з пакорай прад табой прымаю, не адыходжу, міласці спазнаўшы. Дай мне заўсёды жыць табою, Паўца, каб крыж мой стаўся мужнасцю і сілай, а ў жыцці больш крыжам не расстаўся, каб ён узнёсся над маёй магілай. Пане, ты бачыш, крыж твой не мінаю. Пане, ты бачыш, да крыжа імкнуся, з болем і скрухай на крыж пазіраю, да трона Бога на зямлі імкнуся. Молімся. Ласкавы Ойча, ва ўрачыстасць святога Юзафа Ты сабраў сям'ю Тваіх верных вакол свайго алтара і ўмацаваў эўхарыстычным хлебам. Атуляй нас заўсёды Тваёй айцоўскай апекай і павяліч у нас дары Тваёй ласкі. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Напэўна, у нашых сем'ях, можа, і сярод нас, ёсць альбо Юзефы, альбо і так. Поэтому усім найлепшыя жычэнні і за ўсіх памолімся Тваёй абароне. Аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Пасля благаслаўлення кожны аўторак будзе набажэнства да святога Арханёла Міхала. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору серафімаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору серафімаў запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. На ўшанаванне хору святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы адстаялі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору херувімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору херувімаў, удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору тронаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў, улі, Пане, у сэрцы нашыя дух сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, Каб мы ацалелі на апошнім судзе. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панаванняў, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарстваў, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору магуццяў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору магуццяў, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў нас ад злога. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору княстваў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору княстваў напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору арханёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай у веры, а ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб мы, дзякуючы іх апецы у зямным жыцці, мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале, на дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла. Дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як і тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай ён правядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Заступніцтво гэтых вялікіх святых, святому Арханёлу Міхалу і святому Юзафу, даручым усе нашы інтэнцыі, нашу парафію, нашу бацькаўшчыну. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Днём і ноччу, Божа, слаўлю я Цябе, і шчаслівы я, што Ты жывеш ува мне, і спяваю для Цябе я гімн хвалы. Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Thank you.